Припынак. Поликлиника імя Калініна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Школа номер 21. Прыпынак. Школа номер 21. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Комсомольская. Прыпынак. Вулица Комсомольская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вокзал. Прыпынак. Вокзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Автовокзал. Прыпынак. Автовокзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Полоцкий рынок. Прыпынак. Полоцкий рынок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гимназия номер 4. Прыпынак. Гимназия номер 4. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Заслонова. Прыпынак. Вулица Заслонова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица 14 Полоцкая. Прыпынак. Вулица 14 Полоцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Титова. Прыпынак. Вулица Титова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Битялева. Прыпынак. Битялева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Дорожно-ремонтное будаўнічае управление номер 144. Прыпынак. Дорожно-ремонтное будаўнічае управление номер 144. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мишкова. Прыпынак. Мишкова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Задорожная. Прыпынак. Задорожная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. 8 Чепинская. Прыпынак. 8 Чепинская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Автобаза Агропрам. Прыпынак. Автобаза Агропрам. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод МДБК. Прыпынак. Завод МДБК. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мишкова. Прыпынак. Мишкова.